У нас ёсць три места болей на самойй справе. Тры места боли якія многія сёння ганебна выкарыстоўваюць для распальвання ненавісти. Тры места боли, якія не павінны сеять ненавіть, а павінны яднаць нацыю праз разумение гэтай трагеды. У нас было тры вялікія трагеды ў двадцатым стагодзе.на трагедыя гэта рыжскі мірны трактат другая трагедыя это рэппресссіі 37 38 года і третья трагедыя гэта калі мы кажам про вялікую адчынную вайну якая адчынная вайна у нас належным чынам кларыфікавана у нас ёсць трасцянец у нас есть музей вялікай чыны войны але гэтым падзеям мы в абавязковым парадку павінны надаць вельмі важное мемаралізавана значение мало аднаго помніка нам патрэбен музей чаму там я чаму так кажу про музефікацыю Чаму я кажу о популяризации чаму я кажу об тым что гэты матэрыял павінен больше детальнавайсці у подруче и увайсці ў, ў масавы дыскурс гістарычнай свядомаости не трэба ўсім быть гісторыкамі у тому что у многих складывается фальшивое уражанне про росквіт заходняй беларусі у складзе польской дзяржавы раз и другі момант у тым что гэта вы это чтобы в... заходне беларускія земли опынуліся у складе бсср по у выніку мовы гитлера со сталином как я напишу что гэта нияким чином не звязана с суб'ъектностью беларускай вот гэты музей повинен показать за что за что змагаліся у заходней беларуси Ча этих людей садили на лукишки и у бярозу картузскую и чаму яны так радостно сустракали гэты день? Вот гэта мы павінны паказаць без абразаў, без ксенафобіі, без нявах і паказаць за што і чаму з такой лютай ненавісцю тыя, хто ненавідзіў гэта ў з'яднанне, кразь буры, лупашка, іншыя. Усе тыя злачынцы, постакаўскага падпольля, якія забівалі, чаму з такой лютай ненавісцю яны забівалі час нацистской акупацыі и пасля нацистской экупацыі беларускіх настаўнікаў и здзяйсняли акты геноцид геноцида тому что калі мы кажем про геноцид то гэта як раз звязана вот с гэтай мяжой и мары яе аднавіть тому что буры ненавидзеў як раз нас за тое что мы на своих землях вот про это трэба помнить у складе беларусі и трэба ўсім памятаць что складе республики беларусь и Нема ніводнага сантиметра, ніводнага сантиметра чужой земли.